Many languages have disappeared together with the people who once spoke them. The usual case was conquest, when invading powers assimilated the population of occupied lands, depriving them of their culture and language. Belarus was no exception. Калі ты з'ехаў, калі для цябе засталося там штосьці, калі ты таксама мова, страчаная і знойдзеная, знікае і зноў з'яўляецца зямля ўнутры мяккага цельца, не ведаючы, але верачы, галава павёрнутая ў бок сонца, быстрачнік.